У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Напярэдадні так званага ўсебеларускага народнага сходу улады правялі шырокае сацыялагічнае даследаванне, над якім іранізировали і смяяліся ўсе сапраўдныя незалежныя палітолагі і сацыёлагі. А якім на самой справе на сёння з'яўляецца рэйтынг Александра Лукашэнкі. Пра гэта да іншае пагаворым з нашым сённяшнім госцем. Гэта па скайпу беларускі палітолог Андрей Елисеев. Добрый дзень. Добрый дзень. Андрей, ну вось калі адразу пачаць з гэтага пытання, тое, што Лукашенко цытаваў з трыбуны, было відавочна, што і даследаванне правялі менавіта для гэтага мерапрыемства, каб ён з трыбуны і гаварыў гэтыя лічбы, якія для ўсіх, хто хтосьці знаёмы з сацыялогіяй і з настроямі беларускага грамадства, з'яўляюцца проста нейкімі анекдатычнымі лічбамі. Давайте, можа, нагадаем, што ён цытаваў і што на самой справе, колькі сёння падтрымка у Александра Лукашэнкі, колькі сёння падтрымка ў ідэяў і асобаў, якія ему супрацьстаяць. Лічба з афіцыйнага апытання пра 66,5% даверу Лукашэнку — гэта, вядома, фантастыка. Гэта, хутчэй, лічба блізкая да ягонага актуальнага антырэйтынгу. Я лічу ўвогуле, што гэтая лічба, адкуль узялася, гэта пэўны псіхалагічны парог. Гэта тая лічба, якую, напрыклад, пастаянна малююць Лукашэнку на выбарах па Менску. То бок па сталіцы Лукашэнку малююць 2/3, па абласных гарадах 10,3/4, па раённых і сельскай мясцовасці 90% плюс. Вось гэта 2/3, гэта як бы той нейкі парог, за які ніяк не можа ніколі заступіць ні рэйтынг Лукашэнкі, ні ягоная падтрымка нават у сталіцы. Таму гэтую лічбу і намалявалі. А які актуальны рэйтынг Лукашэнкі? Ну, з незалежнага пытанняў, прынамсі тое, што недавно рабіў Chatham House, вынікае, што каля чвэрці людзей яго падтрымліваюць. Ну, гэта лічба выглядае бліжэйшай да ісціны. І калі гаварыць пра гэтыя вось лічбы, як бы вы, можа быць, псіхалагічна ці палітычна патлумачылі, навошта Александр Лукашенко выстаўляе сябе для значнай часткі беларусаў на пасмешышча, калі называе такія лічбы. В прынцыпе, гэтае ж пытанне можна задаць і пра вынікі выбараў, калі Александр Лукашенко заявіў, Ермошына заявіла пра 80%, хаця мы ведаем, што там внутры адміністрацыі былі разважанні, гэта прасачылася прэсу, пра тое, што можа даць нешта бліжэй там да ісціны, хаця бы там 55, каб не злаваць людзей. Чаму яны все-таки злуюць людзей і даюць такія нерэалістычныя лічбы? Гэта, па-першае, барацьба за міфалагічную большасць. Чыста з масавай псіхалогіі трэба, як робяць палітыкі, заўсёды там паступаецца Лукашенко, як бы трэба заявіць пра тое, што ты маеш большасць, каб людзі, якія вагаюцца, няпэўненыя, каб яны да яе далучаліся. Чаму на выбарах намалявалі 80%? Ну, тут, напэўна, ўжо Лукашенко вырашыў, што калі ўжо маляваць і мухляваць, дык хай будзе гэтая надзвычайная лічба. Тым болей, што тады надзвычайны цяжар адказнасці кладзецца на вертыкаль улады. Бо выходзіць, што ўсе прадстаўнікі вертыкалі улады, я маю на ўвазе выканкамы, раённыя, гарадскія, абласныя, яны ж на сябе бяруць адказнасць за маляванне гэтых лічбаў. Таму чым большую яны намалююць фантастычную лічбу, тым больш гэта ляжыць на іхнім сумленні, тады выходзіць, што яны прывязаны да Лукашэнкі. Ім трэба адбіваць як бы ягоную уладу, в сэнсе быць пры ім, каб не несці за гэта адказнасць. Напэўна, з гэтых разважанняў Лукашенко вырашыў сабе 80% зрабіць. Хаця, вядома, калі б гэту лічбу намалявалі меншай, то, напэўна, размах пратэснай актыўнасці таксама быў бы меншым. А калі казаць пра гэтыя вось умоўныя чвэрць беларускага насельніцтва, якія паводле рэалістычных дадзеных сёння падтрымуюць Лукашэнку, хто гэтыя людзі? Бо, я думаю, не все гледачы Белсату маюць сярод знаёмых такіх людзей. Зараз ужо, асабліва там вялікіх гарадах, часта можна пражыць даволі доўга і не сустрэць прыхільніка Лукашэнкі пасля выбараў, але яны ёсць. І вы недавно даволі добра пісалі, падзялілі іх на такіх цвёрдых, перакананых і людзей, якія там падыходзяць пад нейкія абставіны. Як бы вы размеркавалі іх? Не секрет, што Лукашэнку часцей падтрымліваюць людзі з ніжэйшым узроўнем адукацыі,
якія жывуць у сельскай мясцовасці, у малых гарадах. Гэта не значыць, што у Лукашэнкі няма пэўнага адсотку падтрымкі там сярод моладзі ў вялікіх гарадах, але статыстычна болей за Лукашэнку стаяць людзі сталейшыя, якія паслугуюцца тэлебачаннем, не інтэрнэтам, якія маюць там сярэднюю адукацыю, нескончаную вышэйшую і так далей. Гэта не сакрэт, гэта сацыялогія паказвала і 10, 15 гадоў, 20 гадоў таму. Я б сказаў, што у Лукашэнкі ёсць пэўны касцяк. Раней можна было пачуць, што, маўляў, Лукашенко мае там 30-35 сваіх там некае ядро. Я лічу, што гэта перабольшана, і, в прынцыпе, незалежная сацыялогія гэта дакладна аправергла, а таксама аналіз рэальных вынікаў выбараў гэта аправергае. У Лукашэнкі рэальнае ядро гэта не больш за 20%, 15, мабыць, 20% людзей, гэта ягоныя такія сапраўдныя прыхільнікі. І да іх далучаюцца яшчэ там у адпаведнасці ад некага часовага моманта 10-15% дадаткова. Гэта людзі, якія не надта цікавяцца палітыкай, гэта тыя людзі, якім, калі сказаць пра гэтую лічбу 66%, там памахаць гэтай псевдосацыялогіі, якія ў гэта могуць паверыць, могуць далучыцца да гэтай міфічнай большасці. Таму, уласна, рэйтынг Лукашэнкі ніяк не сягае болей за 30-35%, гэта ягоны максімум. Зараз ён відавочна дзесьці складае чвэрць, а пасля выбараў у верасні, кастрычніку хіба быў яшчэ меншы. А калі казаць пра нейкія класы людзей, якія матэрыяльна і адміністрацыйна залежныя ад яго, залежныя ад той улады, якая дэ-факта пакуль, хаця нелегітымная, но застаецца кіраваць краінай. Я маю на ўвазе чыноўнікі, сілавікі. Яны, па-вашаму, ёсць нейкай ідэйнымі прыхільнікамі Лукашэнкі, ці яны, як калісьці сказаў былы чыноўнік Александр Пласкавіцкі, што яны, чыноўнікі, яны гатовыя проста перакінуцца в любы момант і нават назваць, што яны заўсёды былі апазіцыйнымі в душы сваёй да Лукашэнкі, але проста не маглі это выказвацца. Па-вашаму, ёсць нейкая ідэйная, скажем так, прыналежнасць да гэтай электарату Лукашэнкі сярод чыноўнікаў, ці гэта чыста сапраўды такія людзі прагматычна-матэрыяльныя і будуць служыць новай уладзе без пытанняў? Тут не можна генералізаваць, і нават калі мы гаворым пра чынавенства, гэта шырокае паняцце. Адна справа гэта людзі, якія працуюць, спецыялісты нейкія на сярэдняй пасадзе ў міністэрстве, то сярод іх, я мяркую, большасць крытычна ставіцца да Лукашэнкі. Калі браць тое чынавенства, як бы касцяк выканкамаў, тыя людзі, якія адбіраюцца вельмі пільна прэзідэнцкай адміністрацыі, то сярод іх хіба болей прыхільнікаў Лукашэнкі, хаця і там мноства людзей, якія гэта робяць не на нейкіх ідэалагічных падставах, а чыста на матэрыяльных, а таксама маючы на ўвазе, што яны звязаныя тымі рашэннямі, якія прымаюцца, тым ліку забяспечваючы, так сказаць, патрэбныя вынікі выбараў па сваёй мясцовасці. Таму падтрымку Лукашэнкі сярод чынавенства я б не перабольшваў, але сярод сілавікоў хіба ўзровень большы, але зноў-такі сілавікі гэта вельмі шырокая катэгорыя. Сюды можна далічаць і супрацоўнікаў спецслужбаў, і вельмі шырока, калі казаць пра органы юстыцыі. Вядома, сярод прадстаўнікоў юстыцыі хіба меншая колькасць прыхільнікаў Лукашэнкі, чым сярод супрацоўнікаў міністэрства ўнутраных справаў, напрыклад. Калі звяртацца да гэтага беларускага народнага сходу, і самы, можа, такой гучнай скандальнай часткі, это калі Александр Лукашенко выступіў пра бізнес, рэагуючы на выступ адной з прадстаўнікоў бізнес-супольнасці, і гэта был, вельмі такі зацяты выступ, слова, якія мы не чулі ледзь не з 94-го года, расправіцца, там, задушыць, чаму набрынулася так на бізнес? Можа, адчувае, што менавіта ў гэтай новай эканоміцы гэтыя людзі, якія менш залежныя ад дзяржавы, якія працуюць на сябе, гэта для яго і ёсць тая самая ігла кашчэя. Калі колькасць гэтых людзей будзе павялічвацца, то яго ўвогуле ніякіх шансаў на падтрымку грамадства не застаецца. Абсолютно згодны, Віталь. Я лічу, што Лукашэнку ўвогуле выгадна, каб усе людзі былі залежныя ад дзяржавы. Ягоная мэта не зрабіць беларусаў багацейшымі, а захаваць кантроль.
І Лукашенку няма там непакою наконт того, што вось ён разбурыць прыватны бізнес і там беларусы будуць жыць горш. Яму галоўнае, каб і лепей, каб беларусы былі бяднейшымі і залежнейшымі ад дзяржавы. І ягонае рашэнне пра абмежаванне выезду з Беларусі праз памежныя пункты пропуска, яно ж таксама з гэтым звязанае. Фактычна ён забіў усю прымежную цыркулярную міграцыю. Людзі, якія неяк выжывалі, жывучы ля мяжы украінскай, польскай ці літоўскай, ён лічыць, што гэтыя людзі, яны маюць нейкую дадатковую капейку, яны могуць падтрымліваць нейкія фонды салідарнасці, яны могуць быць болей рашучымі ў адстойванні свайго голаса, чым чалавек, які працуе на дзяржаўнае прадпрыемства ці з'яўляецца бюджэтнікам, на яго куды больш ёсць бугароў ціску. Таму Лукашенко гэтым займаецца пасля выбараў, вельмі сур'ёзна маю на ўвазе, душыць прыватную ініцыятыву і фактычна забіў маятнікавую памежную міграцыю менавіта з гэтай прычыны. І калі можа неяк стратэгічна так цэласна ацэніць вось вынікі і значэнне гэтага всебеларускага народнага сходу, што гэта было? Для каго это было? Ужо многія ацэнілі як сеанс такой псіхатэрапіі, калі вось паслухаць нарэшце, калі сярод людзей, якія не крычаць цябе «уходзі», якія не задаюць непрыемных пытанняў, пабыць сярод гэтых людзей, каб яны цябе слухалі, адкрыўшы рот. Але гэта, чыста псіхалагічна. А з пункту гледжання стратэгічнага, палітычнага, для каго быў гэты сход? Хто быў галоўным, як зараз прынята казаць, атрымальнікам месседжу? В прынцыпе, Лукашенко шмат каму нейкія месседжы адаслаў, але галоўнае, калі казаць паліталагічнымі тэрмінамі, гэта было зроблена для ягонай легітымізацыі, паказаць, што вось он мае вялікую падтрымку, але калі казаць проста, гэта чыста масавая псіхалогія, гэта чаму дыктатуры праводзяць гэтыя велізарныя всякія з'езды, і нават не толькі дыктатуры, нават дэмакратычныя прававыя краіны, калі праходзіць, скажем, электаральная кампанія, чаму вось важна кандыдатам зрабіць такую прыгожую карцінку, калі там мноства людзей за імі. Гэта чыста на падсвядомасці ўплывае на людзей, якія не вызначыліся, так? Яны бачаць, што мноства людзей, як быццам бы вось падтрымлівае гэтага чалавека, яны прымыкаюць да гэтай міфічнай большасці. Гэта чыста павялося яшчэ з першабытных часоў, калі там, умоўна кажучы, племя сядзела ўвечары ля вогнішча і было вельмі цяжка выжываць, кожны дзень гэта было жыццё ці смерць, і каго уласна слухаць? Тыя людзі, якія там, каля якіх там сядзела большая колькасці слухалі, то, напэўна, яны маюць нейкі досвед, напэўна, важна далучыцца для уласна свайго выжывання і паслухаць гэтага чалавека. І вось гэтыя нейкія падсвядомыя рэчы яшчэ з гэтых даўніх часоў імі карыстаюцца зараз палітыкі і Лукашенко. Але самае галоўнае, калі казаць вось пра гэты з'езд, з палітычнага гледзяча, гэта тое, што Лукашенко адназначна пацвердзіў, што ён будзе рабіць гэты УНС канстытуцыйным нейкім псевдаканстытуцыйным органам, і фактычна ён стварае такі аналаг, будзе ствараць аналаг палітбюро ЦК КПСС, і ён будзе мець нейкі яшчэ адзін псевдаканстытуцыйны статус апрача прэзідэнцтва. Дзякуй, Андрей. Госцем сённяшняй размовы был палітолог Андрей Елисеев. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.